Нацыянальны цэнтр сучасных мастацтваў святкуе пяцігоддзе. Юбілей адзначаюць экспазіцыі, дзе прэзентаваны найярчэйшыя творчыя дасягненні цэнтра. Самым значным дасягненнем першая нацыянальная кінапрэмія Беларусі – гэта беларускі Оскар. Другое – гэта венецыянская біянале, якую мы ў мінулым годзе ладзілі у Венецыі, беларускі павільён. І потым вялікі праект, прысвечаны другім еўрапейскім гульням. Спорт – гэта высокае мастацтва. У Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў таксама ганарацца выставай «Алфавіт вайны», міжнароднымі праектамі ды іншымі падзеямі. За 5 гадоў Нацыянальны цэнтр сучасных мастацтваў стаў буйной творчай пляцоўкай. Это площадка большого эксперимента, очень широкая палитра языков, стилей, направлений. И я считаю, что это прекрасно. У доме на Някрасава 3, дзе цяпер месціцца Нацыянальны цэнтр сучасных мастацтваў, раней былі творчыя акадэмічныя майстэрні. Іх узначальваў Міхаіл Савіцкі. Сёння ў зале, у якой працаваў народны мастак Беларусі, можна ўбачыць яго палотны, створаныя тут жа. А за сцяной моманты з жыцця творчых майстэрняў ды ўспаміны іх выпускнікоў. Михаил Андреевич Савицкий был совершенно другой преподаватель, чем наши институтские преподаватели. Объясню сразу, что в институте нас учили рисовать. Савицкий нас заставил думать. То есть надо было приносить пачки эскизов, маленьких набросков. Суть его идеи была картина. Это прежде всего высокая идея. У марах супрацоўнікаў Нацыянальнага цэнтра сучасных мастацтваў новая вялікая зала для экспазіцый, а пакуль яны запрашаюць на Някрасава 3. Выстава тут працягнецца да 15 лістапада.